Мае вам вітанне. Усё, што пакрысе становіцца няўмольнай прыналежнасцю часу, мы мусім раскрыць і зрабіць дасягальным для кожнага. Таму штотыдня наша каманда выпраўляецца ў дарогу. Сёння фальклорная экспедыцыя 391. Рушым наперад у мінулае Мядзельшчыны. Уставай, милая, принес тебе пиво. Дай ты мне спокой, бо я ледзьве жива. Миленький ходить, рученьки ловить, замуж яго жонка, ды з ім не гаворыць. Уставай, милая, принес тебе меду. Дай жа мне спокой, не ем яго зроду. Миленький ходить, рученьки ловить, замуж яго жонка, ды з ім не гаворыць. Уставай, милая, я принес горелки. Адчапіся ад мяне, шукай сабе дзеўкі. Миленький ходить, рученьки ловить, замуж яго жонка, ды з ім не гаворыць. Уставай, милая, я принес дубинку, я принес дубинку, ты на твою спинку. Милая встала, як і не ляжала, обняла милого, да й поцеловала. Наш маршрут гэтым разам у бадай самы азёрны край. Праехалі 120 кіламетраў і дабраліся вёска Узла Мядзельскага раёна на самай мяжы Мінскай ды Віцебскай абласцей. Тут будзем вучыцца гатаваць вясельную яешню з народным фальклорна-этнаграфічным калектывам «Вузлянка» і па традыцыі знаёміцца з мінуўшчынай паселішча. Але найперш знаёмімся з тымі, хто будзе уладарыць гэтым разам у студыі гуказапісу. Гэта сямейны і творчы дуэт Ната Раманова і Сяргей Сухамлін. І я радая вас вітаць. Вітаю, Аксана, вітаю ўсіх тых, хто бавіць гэты час разам з намі з праграмай «Наперад у мінулае». Жонкі бываюць розныя. Яны заўсёды каханыя, а ў мяне яшчэ і таленавітая. Як яна спявае, сёння традыцыйна не толькі пачуем, але і убачым. Ната, приветствую тебя в нашей студии. Добрый день. Как ты себя ощущаешь после многолетнего перерыва? Ну, я как-то и не прерывалась особенно. Одной вашей программе неимоверное количество бэков записала. И я предлагаю сегодня записать наш первый с тобой в жизни дуэт. Именно благодаря программе «Наперад у минулое» такое возможно именно сегодня. Я счастлива. Наконец-то у нас с тобой будет дуэт. Ната Раманова, Сухамліна, спявачка, педагог, з'яўлялася салісткай ВІА «Вясёлка». Прафесійную кар'еру распачала ў музычным тэатры эстрады горада. З'яўляецца загадчыцай аддзяленнем эстраднага вакалу школы мастацтваў нумар 2 Мінска. Скажы, гаспадынька, ці ў добры ж час мы прыйшлі да вас? Дык мы ж з яечнямі прыйшлі і з самымі добрымі пажаданнямі. Што ідуць ад нашай шчырай душы. Да не горша мы ждали, да не горша мы ждали, как мы тут погуляли. Да не год мы растили, да не год мы растили, как мы тут погостили. А за нашу ягоду, а за нашу ягоду дадут нам тут выгоду. Дадут пить, дадут есть, дадут пить, дадут есть, дадут местечко сесть. Сёння месца нашай дыслакацыі, як памятаеце, Узла Мядзельскага раёна. Як і абяцала, крыху звестак пра мінуўшчыну вёскі. Яна была заснаваная ў 1846 годзе і складалася з аднайменнага маёнтка і фальварка, якімі валодаў князь Тызенгаус. У фальварак уваходзіла 9 вёсак і два засценкі. У маёнтку мелася аж чатыры карчмы, вадзяны млын, сукнавальня, паравая машына, для хатніх патрэбаў выраблялася цэгла, вінакурня, на якой у 1884 годзе працавалі 9 рабочых. Дзякуй, суседачкі, што прыйшлі. Бо ўжо ж сваты паехалі па маладую. А мы тым часам суседак пачастуем. Дык запрашаю, дарагія суседачкі, на яечню. Або яшчэ можна і так сказаць: запрашаем пад сватоў. Казалі, у нас вяселейка не будзе, што ваш Грышашка нашу Агатку не любіць. А сягоння вяселейка ён нам даў. Ваш Грышашка нашу Агатку спадабаў. Слава Грышку маладому, што не браў жонку блізка каля дому, а паехаў ж за 3 мілі, каб мы тут даўжэй пагасцілі. А пакуль маладую будуць шукаць, мы тут будзем гасцяваць, танцаваць, ды і песні ж спяваць. Идите, девчонки, проходите ближе. Угол третий, скакал у лесе, коники на паше, девки на фермаше. Угол третий, скакал у лесе, коники на паше, девки на фермаше. Мы ненадоўга прыпынім гасцяванне ў Вузле на Мядзельшчыне і вернемся ў мінскую студыю. Абрад гэты вузлянка захавала ў тым выглядзе, у якім існаваў ён раней у тутэйшай мясцовасці. Называлі яго па-рознаму, дзе яешня, а дзе пад сваты. Яешня была сімвалам багацця ды пладавітасці і ўпрыгожвала вясельны стол. А сталоў магло на тыя часы быць ажно да 10 штук. Для таго, каб дапамагчы гаспадыні накарміць столькі гасцей, кожная кабета прыносіла сваю зробленую ў печы яешню, упрыгожаную ў залежнасці ад пары году ды фантазіі абараначкамі, яечкамі ці ягадкамі. Ну а мы даведаемся, як аздабляюць народную песню Ната Раманова і Сяргей Сухамлін. Миленький ходить, рученьки ломить. Ната, отлично. Ты начала петь, не стесняйся. Я почувствовал в тебе вот тот задор, который видел в тебе, когда ты была моим личным проектом, когда ты пела мои песни. Вот скажи, пожалуйста, вот сейчас, когда ты поешь, Ты переживаешь за себя? Так ли ты переживаешь сейчас за детей, которых ты обучаешь? За детей переживаю, конечно, больше. Но ничего, они молодцы. Ну, как ты думаешь, вырастет из них кто-то в настоящую звезду? Ну, не все, конечно, но, надеюсь, кто-то вырастет, потому что есть и очень талантливые дети. Ну, а другим тоже не помешает прикоснуться к великой силе искусства. Много побед? Побед много, слава богу. Стремимся и дальше. Хорошо. А мы стремимся дальше записать песню. Сяргей Сухамлін кар'еру эстраднага кампазітара, аўтара і прадзюсара распачаў удзелам у стварэнні праграмы беларускага тэлебачання «Тэлебом». Уваходзіў у беларускую дэлегацыю падчас удзелу Паліны Смолавай у Еўрабачанні 2006. Аўтар музыкі да фільмаў, серыялаў і спектакляў. То не стойце, суседачкі, ў парозе, як гарох пры дарозе. А ступайце, суседачкі, смялей, да стала бліжэй. Будзем мёд, піва піць, ды пра маладых гаварыць. А можа, толькі іх і не хапае. А где молодые? А где молодые? А кто ж место молодой займите, а кто молодой? Ай-яй-яй. Давайте выбирайте. Лепшая молодая буду я. Лятуць, лятуць, белы лебедзі, раса. Лятуць, лятуць, белы лебедзі, раса. Вядуць, вядуць нашу Агатку на пасаг. Вядуць, вядуць нашу Агатку на пасаг. Адчыняй, матулька, аконца, прывялі нявестку, як сонца. Прымай, матулька, карытца, вядзём нявестку сварыцца. Подвяжите ж, покажите. Ці хорошая. Отвяжите, покажите. Отвяжите, покажите. Ці хорошая княгинь. Ці хорошая княгиня. Ці хорошая княгиня, а ці будет господынь. Отвязали, показали, отвязали, показали, нехорошая княгинь, нехорошая княгиня, нехорошая княгиня, да не будет господынь, только свиньям замешать, только свиньям замешать, да курочкам посыпать. Мы працягваем гістарычны экскурс у мінулае вёскі Узла, што непадалёк ад раённага цэнтра Мядзел. У 1885 годзе у маёнтку Узла працавала саладоўня. Гэта такое месца, дзе прарошчвалі зерне. Пасля з яго рабілі саладуху, гарэлку і раўгеню, напой кшталту квасу. У 1894 годзе ў Вузле пачало дзейнічаць крухмальнае прадпрыемства, куды працаўладкаваліся сем рабочых. А мы, пяшком мы шли, молодого в мяху не шли. Ай, ноги з мяха тырчалі, все вясковыя собаки на нас брахали. А ты, Грышачка, ты маладзенькі, ты як пан. Чаму не выбраў самой паненкі, ты як сам? Хваліўся усім, за границу я поеду. Хваліўся усім, царскую дачку. чаго маю маладую ганьбаваць. Яна ўмее шыць, вышываць і мяне маладога да грудзей прытуляць. А куды ж ты, наша Агатка, глядзела? За гэткага непрыгляднага ляцела. Ногі крывыя, зубы радкія, доўгі нос. Куды ж цябе, наша Агатка, чорт занёс? Не слухай, Грышачка, як у нас тут будуць ганьбаваць. Пойдем лепш за столом месца маладым займаць. Ізноўку пераадольваем час і прастору, вяртаемся з Узлы ў Мінск. І яшчэ крыху пра адметнасці абраду. Выправіўшы маладых да вянца, сталы мусілі абнавіць. У тым ліку кожная жанчына выстаўляла сваю яешню. Дарэчы, як мне распавялі, раней, калі людзі яшчэ не мелі лыжак ды відэльцаў, з лучыны рабіліся лапаткі, якімі і можна было чэрпаць ежу. Ну і, як вы разумееце, існаваў тут звычай пераапранацца ў маладую ды маладога. Іх па традыцыі спярша ганьбілі, але пасля абавязкова апраўдвалі. У нашай жа студыі гуказапісу ў згодзе і паразуменні нанова стварае даўнішнюю песню сямейны тандэм Ната Раманова і Сяргей Сухамлін. Дзякуй табе, мілы, што ты здагадаўся. На маю хваробу зелля расстараўся. Стоп, стоп, Сергей, у меня есть предложение. Давай, может, знаешь, как сделаем? Вот в том месте, ах ты ж, каханка моя, сделай паузу немножечко и скажи так это вот немножко, ну, разозлись на меня чуть-чуть. А потом скажи очень мило, каханка моя, и мне это будет так приятно. Хорошо, я думаю, это будет интересный момент. Думаю, это будет интересно, приятно не только тебе, но и интересно нашим зрителям. Хорошо, так и сделаем. Теперь к тебе присоединяюсь я для того, чтобы записать и свою партию в этой песне. Что, суседкі, спохмурнели, ці не пили, ці не ели, поздним волк молотили, да звери, да дочки. Казалі, што суседак мала, як паселі, поўна лава, ад кута і да паліцы, усе прыгожыя маладзіцы. А ў кругленькім балоцечку цяцеркі захочуць, цяцеркі захочуць, а жоначкі, суседачкі гарэліцы хочуць, гарэліцы хочуць. Мы працягваем рух наперад у мінулае Мядзельскага района. У 1899 годзе тут была заснаваная аднакласная царкоўна-прыходская школа. Да таго ж працавала вінная крама. 1904 год. На месцы цяперашняй вёскі знаходзіўся фальварак з насельніцтвам у 67 чалавек. Сяло 18 жыхароў, вартоўня. Усім гэтым валодаў род Пшаздзецкіх. Але частка сяла 11 чалавек належала вузлянскай праваслаўнай царкве. У 1948 годзе на рацэ Вузлянка ўзводзіцца параэлектрастанцыя, якая забяспечвала святлом вёскі Вузла, Брусы, Бонда, Лужы ды іншыя. Даў Божа добрую нагоду. Во, колькі на яечню сабралася народу. Каб мы пілі, яшчэ прасілі, каб на галовах захадзілі. Сюды-туды похилилась, Не болела ни спина, ни кости, только я лежала от великой злости. Ах ты ж, каханка моя. Как ты считаешь, нормально я ее сказал? Да, мне понравилось, это было очень мило. Хорошо, поехали дальше. Еще хочу добавить, что Ната подает очень много идей. Она генератор идей, иногда какая-то ее фраза дает вот целую песню. И у нас так несколько раз было. Ты можешь напомнить, какие это были песни? Это, например, 911. Нарушая алгоритмы, сердце бьется в венах кровь. И потом мы с тобой не знали, какие слова подобрать, на что я предложила. А пусть кровь стучит. Та-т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 а. Да, действительно, это стало фишкой в этой песне. Ната, спасибо, ты прелесть, ты свою партию записала. Вось так вы сталіся сведкамі надання другога жыцця народнай песні. Пачаставаліся мы і яешняй на вяселлі ў Вузле, дзе раней яно доўжылася ажно 5 дзён. Цяпер варта ацаніць вынікі супольнай творчасці Наты Раманавай і Сяргея Сухамліна. Слухаем «Загневалася жонка» на мужа і сустракаемся праз тыдзень. Ненадоўга вернемся ў Вузлу, а пасля завітаем да народнага ансамбля «Жытніца» у Кракоўку Ашмянскага раёна. І, канешне, усе апантаныя могуць пацікавіцца песнямі і абрадамі ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Загневалася ды жонка на мужа, залезла на печку, сказала нядужа. Миленький ходить, рученьки ломить. Чаму ж яго жонка ты з ім не гаворыць? Уставай, милая, принес тебе пиво. Дай ты мне спокой, бо я ледве жива. Уставай, милая, принес тебе меду. Дай ты мне спокой, не ем его зроду. Миленький ходить, рученьки ломить. Чаму ж яго жонка, ты з ім не гаворыць? Чаму яго жонка, ты з ім не гаворыць? Уставай, милая, я принес горелки. Отчепися от мяне, шукай себе девки. Уставай, милая, я принес дубинку. Я принес дубинку, ты на твою спинку. Милая встала, як и не лежала, обняла милого, ты поцеловала. Обняла милого, ты поцеловала. Дякуй табе, милый, что ты здогадался на мою хворобу, сильно расстарался, бо мне не болела ни спина, ни кости, только я лежала от великой злости. Ах ты ж, каханка моя. Милая встала, як и не лежала, обняла милого, да и поцеловала. Обняла милого, да и поцеловала. Милая встала, як и не лежала, обняла милого, да и поцеловала. Обняла милого, ты поцеловала. Что-то жарковато у вас тут. Так нам тут тоже надо струны навести. Слушайте, давайте скорей. Выпить. А выпить, а молодых. Не поняла еще раз, что. А молодых.